Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Мой сённяшні суразмоўца, былы дацэнт універсітэта фізкультуры, але кандыдат навук, як ён сказаў, навечна, Вадзім Мажэйка. Добрый дзень, Вадзім. Прывітанне, Зміцер. Ну, наша сённяшняя тэма размовы, калі так жартаўліва сказаць, з такім пэўным жартаўлівым цынізмам, гучала б, напэўна, так: дацэнт з вузу, міністэрству лягчэй. Але ці насамрэч лягчэй? Вот Вадзім Мажэйка звольніўся на знак пратэста з універсітэта. І першае пытанне, і дакладней, чым цябе падтрольвалі под твоим допісам пра вось гэтае звальненне, чаго ж так доўга чакаў? Я не да таго, чаго так доўга чакаў, а што стала апошняй кропляй? Чаму вот было прынята гэтае рашэнне? Ну, глядзі, насамрэч, усё было для мяне досыць лагічна, таму што, напрыклад, калі перад вераснем было такі агульны сход усіх супрацоўнікаў універсітэта, я на яго ішоў таксама з пэўнай іроніяй, мне было цікава паглядзець, як увогуле у нашых цяперашніх грамадска-палітычных умовах, як можна пачынаць навучальны год, калі ўсе ўсё разумеюць, вось гэтае напружанне ў паветры і акцыі будуць як на што. І, канешне, калі ў верасні навучальны год пачынаўся, ну, па шчырасці, я і шмат хто не думаў, што сітуацыя зацягнецца так надоўга, як яна зацягнулася зараз. І было адчуванне, што, можа, у досыць кароткатэрміновай перспектыве пачнуцца нейкія змены, і таму не было ніякай нагоды сыходзіць. Але фактычна рашэнне-то я прымаў напрыканцы лістапада, калі у меня контракт скончыўся акурат, калі скончыўся календарны год, і адпаведна напрыканцы лістапада у мяне было патрэбна пісаць заяву на працяг контракта, але замест гэтага я разумеў, што я не уяўляю, як зараз можна яго працягваць, таму пісаў заяву нават з тым, што па палітычных мэтах, таму што я не згодны з рэпрэсіямі, таму не магу працягваць контракт. Таму фактычна рашэнне я прыняў напрыканцы лістапада, просто зараз прайшоў тэрмін гэтага скончанага контракта. Ну, а напрыканцы лістапада ўжо было зразумела, што сітуацыя зацягваецца, а ў такім больш уже сярэднятэрміновым, доўгатэрміновым такім грамадска-палітычным супрацьстаянні я не уяўляў, як я магу заставацца вось гэтай часткай дзяржаўнага апарата, часткай універсітэта, дзе студэнтаў выключаюць, дзе студэнтам не даюць выходзіць на акцыі. Для мяне зараз гэта было, в прынцыпе, мне здаецца, як і шмат для каго у Беларусі, калі тыя рэчы, якія раней казалася, нармальна, а зараз адчувалася не, гэта ўжо нават так ненармальна. І ў гэтым сэнсе для мяне гэта быў такі сімвалічны крок шмат у чым. І не было ніякага такого аднаго трыгера, каб нешта такое зрабілі, я сышоў. Не, гэта было такое рашэнне, якое не было нейкім эмацыйным, гэта тое, што выспявала, і тое, што было лагічна ў дадзенай сітуацыі. Але от я чуў такія выказванні, маўляў, прыходзяць жа ж маладыя людзі ва універсітэт для таго, каб ведаў набрацца, навучыцца чамусьці. Прычым тут палітыка. Нема тут чаго там займацца гэтай палітыкай. Ну ладно, там яшчэ схадзілі, можа быць, у выходны дзень на які-небудзь марш, але няма чаго палітыку цягнуць ва універсітэт, устраиваць там нейкія акцыі, вучыцеся і ўсё. Перафразуючы ізноўку, калі мы ўжо ўзяліся тут перафразоўваць розныя прымаўкі ды прыказкі, маўляў, як казалі, спорт па-за палітыкай, так і тут там студэнт па-за палітыкай павінен быць. Ну, фактычна, як і спорт, як мы зараз цудоўна пабачылі на прыкладзе хакейнага чэмпіянату, што ніяк спорт не па-за палітыкай, гэта хутчэй такія вось фразы пра тое, што гэта па-за палітыкай, пакіньце гэта ў баку. Гэта фактычна для тых, хто з аднаго боку ён яму не хапае смеласці шыра выказваць грамадскую пазіцыю. І пры гэтым у яго хапае сумлення, каб не казаць што публічна, тому што я бацька, так і трэба. Трэба біць людзей, трэба людзей катаваць у турмах, вось так і трэба. І паколькі не можа выказаць ані таго, ані другога, што застаецца сказаць? Гэта вось, а мы па-за палітыкай, а нас не чапаеце, а пакіньце гэта там дзе-небудзь. Але гэта, цалкам жа штучная рэч. Вось тут мы палітыка, а тут не палітыка. Калі у нас, значыцца, там па званку ідзе занятак, гэта не палітыка, а вось усе выйшлі пасля занятка на лесвіцу, і там іх будуць на ўваходзе ўніверсітэт нейкія сілавікі хапаць, а гэта будзе палітыка. Як так? Гэта агульнае жыццё, адна арганізацыя, адна установа.
І калі ж гіпатэтычна казаць, то мне здаецца, універсітэт мог бы быць па-за палітыкаю у тым выпадку, калі мы уяўляем вось такі традыцыйны еўрапейскі універсітэт з моцнымі традыцыямі акадэмічнага самакіравання, калі нават на яго тэрыторыю не можа заходзіць гарадская паліцыя. Калі універсітэт гэта самая кіруемая структура, тут мы робім тое, што мы робім, за тое, што мы прагаласавалі па дэмакратычных прынцыпах, і тады мы робім як акцыі хочам, забараняем тыя, якія самі забараняем па дэмакратычных зноткі прынцыпах вырашыць, ну, напрыклад, там, падчас занятку. Але калі гэта той ёсць, як ёсць у Беларусі, калі на тэрыторыі універсітэту мы бачылі ўсе гэтыя здымкі, як і праходзяць сілавікі, як людзей б'юць, як людзей выключаюць па палітычных матывах. Калі студэнта трэба выключыць ці кагосьці звольніць, дык ніхто не ўзгадывае, што універсітэт па-за палітыкай, таму мы не можам яго звальняць, маўляў, ну, у нас жа не палітыка. Не, калі трэба кагосьці рэпрэсаваць, тут пра гэта лёгка забываюць. Таму гэта такая лёгкая мантра, і для мяне, як я казаў у сваім відэазвароце, ну, а дзе, як не ва ўніверсітэце, гэтая моладзь будзе вучыцца палітыцы, як вось у старажытнай Грэцыі, палітыка як агульная справа, як актыўнае грамадзянства, як разуменне, што ты вучышся не, ты вывучаеш не толькі там матэматыку, фізіку ці фізкультуру. Ты вывучаеш, як быць чалавекам, як быць грамадзянінам краіны, ну і тым больш, калі мы кажам пра гуманітарныя прадметы. І таму як можна гэта казаць, што гэта па-за палітыкай. А дзе тады палітыка? Палітыка гэта ж не толькі, калі ты... Гэта вось Лукашенко б хацелася, каб палітыка гэта была, калі ты прыйшоў на выбарчую дзельніцу, кінуў у скрыню бюлетэнь і сышоў. А што было до таго, што было пасля, што ў іншых месцах ты забыў. Але ж так не працуе. Ну чаму? Бачыш, вельмі добра працуе. У нас царква па-за палітыкай, но калі трэба, то тады Гаврыіла выходзіць на сцэну і як там служка царквы кажа пра вот этих слугаў д'ябла. Так дакладна. Таму гэта просто такая вось лёгкая маніпуляцыя, каб заткнуць рот тым, хто не падыходзіць, сказаць, ну, гэта вось нечего сюда цягнуць эту вашу палітыку. А насамрэч, як толькі трэба палітыка, тады Гаврыіла выходзіць, і спорт будуць выкарыстоўваць там прапагандысцкіх мэтах, і ў адукацыі там будуць праводзіць нейкія там ідэалагічныя размовы са студэнтамі, будзе БРСМ ва універсітэце. Якая ж гэта не палітыка? Гэта просто не тая палітыка, якая падабаецца адміністрацыі, падабаецца чыноўнікам. І, конечно, такі падзел, ну, гэта просто штучная рэч, цалкам не адпавядае дэмакратычным прынцыпам. Як бы это банальна не гучала сённяшняй Беларусі. Ну да, бел-чырвона-белыя выцінанкі в акне гэта праява з вашай пазіцыі, за якую варта пакараць, а камень у вакно, на якім вісяць гэтыя выцінанкі бел-чырвона-белыя, гэта праява грамадзянскай пазіцыі, за якое караць как бы нема падстаў. А то можна даць медаль за дапамогу міліцыі. Так што вось такія нераўнадушным гражданам. Двойныя стандарты, кажуць. Не толькі на гнілым западзе, понимаеце, гэтыя падвойныя стандарты. Тым не менш, я чуў яшчэ вот восенню меркаванне ад выкладчыкаў ВНУ, якія казалі, я не магу змірыцца з тым, што адбываецца, і я б вот сышоў, але вот студэнты мае, яны мяне просяць, не сыходзь, мы вас любім, спадар там, спадарыня, выкладчыца, на каго вы нас пакінеце? У вас такой сітуацыі не было? Ну, сапраўды, гэта заўсёды для кожнай дылемы. Я б сказаў, хутчэй, гэта такая асобная праява агульнай дылемы, калі людзі кажуць, што, ну, канешне, маўляў, там сістэма дрэнная, але вось я там яе, умоўна кажучы, буду ламаць ізнутры, таму добра, што я ёй застаюся. І там, як нехта сабе апраўдвае, што, ну, там, палітыка дрэнная, але там, напрыклад, фінансавая сфера, гэта ж не палітыка. Таму мы будзем там добрыя тэхнакраты працаваць там, у Нацбанку, стрымліваць інфляцыю. Тыпа, што такога? Гэта ж не палітыка. Гэта ж мы людзей не б'ем на вуліцах. І в этом сэнсе, конечно, са студэнтамі, ці там для настаўнікаў у школах з вучнямі, тое самае. Гэта такая дылема, таму што, ну, выкладчык заўсёды гэта ж, можа быць, і нешта большае, чым проста такая там тэхнічная праца. Таму, канешне, гэта заўсёды шмат ёсць калегаў, якія казалі, таксама калі я звальняўся, казалі, што ну так, слухай, я там 10 год там студэнтам распавядаю, там на кожным курсе распавядаю пра то, як адбываюцца фальсіфікацыі на выбарах, вось я там некалькі тысяч людзей, я пра гэта распавёў, гэта як бы важна, што я тут застаюся. Таму зразумела, і такія пазіцыі ёсць, але мне здаецца, гэта такі вельмі асабісты выбар, наколькі ты гатовы, ты лічыш зараз важней людзям неяк распавядаць, быць знутры сістэмы і праз універсітэт нешта даносіць, бо, ну, выкладчыкаў ёсць магчымасць праз лекцыі заўсёды размаўляць, нешта распавядаць. Але з іншага боку, калі ты лічыш, што зараз больш важна зрабіць нейкі, у тым ліку, сімвалічны жэст і прадэманстраваць,
што ёсць такія грамадзянская пазіцыя, і больш за тое ёсць такая магчымасць іх выказаць, бо пазіцыя, ну, мякка кажучы, далёка не аднаго мяне і сярод калегаў, і сярод іншых людзей, вядома, ну, такіх р'яных ебацік іх, ну, тыя самыя 3%, як паўсюль, як бы это жартам не было, але тым не менш. І таму просто шмат хто, ну, неяк сябе не атаясамляе з такой магчымасцю, што вось можна з пазіцыі вось так скарыстацца і зрабіць такі жэст. І мы бачым вось нават там хай не шматлікія, але выпадкі там нейкіх забастовак, там нейкіх там нафтаперапрацоўчых прадпрыемствах, там на Слігорску. Мне таксама хацелася паказаць, што у выкладчыкаў ёсць магчымасць не толькі заставацца да апошняга і быць рэпрэсаваным, калі табе звольняць, а ёсць магчымасці добраахвотна сысці з гэтай сістэмы, таму што яна, ну, ніяк проста не уяўляецца для сабе магчымасць далей ёй быць. І гэта таксама ёсць такая опцыя. Але глядзі, вось, гледзячы на рэакцыю уладаў на вось такія дзеянні, у мяне адчуванне, што для іх не мае значэння, наколькі ты спецыяліст, наколькі ты паважаны. Дастаткова ўзяць таго ж самага кардыохірурга Мрочыка. Чалавек узровень адкінулі і забыліся. Для іх это не мае значэння. Колькі выкладчыкаў сышло самі, колькі іх звольнілі. Абсалютна спакойна. Такое адчуванне, што, ну, не лішнія людзі. Дакладна. А ў прынцыпе таму я ў сваім звароце я не звяртаюся да дзяржавы. Дзяржаве я нічога гэтым не хачу сказаць. Тут з ёй ўсё зразумела, і дзяржава, пэўна, разумее маю пазіцыю, яна як бы ясная цалкам. Таму я звяртаюся да студэнтаў, да калегаў, а дзяржаве мне нічога не хочацца паказаць. Яны сапраўды не будуць шкадаваць, што з універсітэта сышоў выкладчык. Сышоў, халяра з табой. Там сышоў кандыдат навук, ну, халяра з табой кандыдат навук, а возьмем тых, хто не кандыдат і нічога страшнага. А лепей увогуле аддзел там які-небудзь, як у Акадэміі навук, у інстытуце гісторыі. Закрылі і ўсё. Навошта нам інстытут гісторыі? У нас ёсць Азаронак, ён лепш ведае, якая гісторыя. Ён сам яе зноў напіша, і сучасную, і мінушную. Таму, сапраўды, улады гэта ніяк не напалохае, але гэта, я ж кажу, сімвалічны крок, які паказвае людзям, бо фактычна тое, што мы бачылі ўвесь мінулы год, калі беларусы пабачылі, што это не тое, што я адзін такі з такой пазіцыі, а навокал мяне жывуць нейкія абыякавыя людзі. Беларусы пабачылі, што і навокал такія ж людзі, і ў людзей, якія там жывуць у суседніх кватэрах, суседніх пад'ездах, навокал, у іх таксама ёсць грамадзянская пазіцыя, яна досыць падобная. І мне б хацелася таксама паказаць і выкладчыкам, што такая пазіцыя ёсць. Гэта пазіцыя не толькі ў кожнага з іх, які сядзіць і баіцца за сваё месца, а гэта пазіцыя ёсць, і яе можна выказаць, і можна дзейнічаць. І сапраўды я, ну, не чакаю, што гэта там усіх там перавярне сазнанне краіны, канешне, не. Але магчыма, для кагосьці гэта таксама будзе важным сімвалам. Ну, я зараз гэта бачу, як людзі там не пішуць у соцсетках, там нехта піша, там, канешне, нехта піша, наоборот, там хейтары, таксама нармальна, нехта піша, наоборот, падтрымку, як гэта для іх важна, як іх гэта матывуе нешта далей рабіць. Таму, мне здаецца, гэта, в першую чаргу, як любы сімвалічны крок, ён не нясе некага напростага там, ціску на рэжым. А гэта проста дэманструе грамадзянскую пазіцыю і дэманструе, што яе можна дэманстраваць, што гэта не страшна і што свет не разрынуўся і мяне назаўтра не расстралялі, а вось так можна. І, магчыма, тыя людзі, якія сядзяць ціха і баяцца і думаюць, а што ж з імі будзе, магчыма, таксама нехта з іх нешта зробіць, і гэта будзе важна. Назаўтра не расстралялі, да, але мы памятаем, як помстлівая якая ўлада і як помсцілы, ну, далёка хадзіць не трэба, таму ж самому Дудзінскаму, якога вот за вот эту пазіцыю затрымлівалі, садзілі на суткі і гэтак далей. Ці нема перасцярогі, што помста будзе? Ну, слухай, а кого з нас няма перасцярогі? Мы ўсе разумеем, што за ўсё можа прыляцець, тым больш у сённяшняй Беларусі. Можа прыляцець за то, што у тебе ёсць грамадзянская пазіцыя, ты не баішся выказваць. Можа прыляцець за то, што працуеш незалежным журналістам, а не пайшоў у Саўбелку. Кожны дзень можа прыляцець. Можна прыляцець кожнаму, хто выйшаў на мірную акцыю. Яго могуць там абвінаваціць там па крымінальным артыкуле. Можа быць, што заўгодна. Я больш скажу, можа прыляцець нават калі ты выйшаў не на мірную акцыю, а вечарам у краму суседнюю. Конечно, калі тебе пераблыць, але што загодна можа здарыцца. Таму гэта таксама адзін з асноўных пасылаў быў майго заявы, зварота, тым, што не трэба баяцца, трэба дзейнічаць. І зрэшты, таксама беларусы гэта паказалі і выходзілі, калі беларусы пасля задумацца, пасля ўсяго, што было там 9, 10, 11 жніўня,
і пасля гэтага беларусы выходзілі самай проста агромністай акцыі. То бок людзі не забаяліся, што з імі здарыцца, а ну там праблема яшчэ большая. Твой можа прыляцець і куля, і светлашумавая граната табе, што загодна можа здарыцца. Але тым не менш людзі выходзілі. І гэта таксама сімвал, што не трэба баяцца, трэба дзейнічаць, і гэта вядзе нейкіх да больш значных вынікаў, чым простае маўчанне. Бо хіба маўчаць, хіба гэта не страшна. Калі ты сядзіш і нават не можаш выказаць сваё меркаванне, дарослы чалавек, там калегі, якія там больш сталага веку, больш там паважаныя, з большымі заслугамі, чым я, калі сядзяць маўчаць, ну а хіба ім не агідна ад гэтага? Калі ты лічыш сабе прафесіяналам, яны лічаць, што, як там было сказана, навука павінна служыць уладзе, да? Так здаецца? Насамрэч, так кажуць ізноўкі. Вось тыя самыя 3%, якія лёгка ставяць на нейкія там кіруючыя пасады. А насамрэч так, людзям проста страшна, але вось жыць у гэтым вось нейкім паўсядзённым страху, які табе сковывае і не дае дзейнічаць, як па мне, гэта больш страшна, чым зрэшты дзейнічаць. І важна вось не трапіць у гэтую пастку, калі ты сядзіш і ўсяго баішся, пастку самацэнзуры. А так спрабаваць рабіць, і, канешне, з усімі ўсё можа здарыцца сёння ў Беларусі. Але хочацца верыць, канешне, і, канешне, што не здарыцца, але тым не менш трэба ўсё роўна рабіць, трэба рабіць сваю справу, трэба рабіць тыя дзеі, тыя заявы, якія лічыш годнымі і якія адпавядаюць твайму адчуванню сабе і света. І таму я разумеў, што мне трэба сысці з універсітэта, мне трэба зрабіць такую заяву, і хай, ну, як ведаеш, калі ўжо не перайначваючы прымаўкі, як кажуць, рабі, што трэба, і будь што будзе. Но тым не менш, шмат хто, нават ведаючы, што ну, вот, няма сіл болей трываць, хоча там выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і гэтак далей, праявіць сябе, але стрымлівае галоўнае, а куды я пайду? Ну, добра, аднаму лягчэй і то задумаешся, а вот за што я буду жыць, а калі ў цябе сям'я? Вот у тваім выпадку. Запасны аэрадром, як кажуць. Ну, я ніколі не складваў усе яйкі ў адзін кошык. Як мы пачатку не прадстаўлялі, так, я працую аналітыкам Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. І ўвогуле я індывідуальны прадпрымальнік, якраз прадпрымаю якраз інтэлектуальна-аналітычную дзейнасць. Таму мне ёсць чым заняцца, і мне здаецца, гэта таксама паказчык, вось, напрыклад, там, напрыклад, гаспадар Геннадзь Коршунаў, які быў выкінуты з інстытута сацыялогіі, і пры гэтым цудоўна знайшоў сваё месца. Мы зараз шмат яго бачым на нейкіх там супольных дыскусіях, мерапрыемствах, пэўна, што табе таксама ў студыі ён быў. То бок, калі чалавек разумны, калі прафесіянал, ён заўсёды знаходзіць сваё месца, таму што прафесіяналы заўсёды запатрабаваныя. І так, часам, канешне, гэта як любыя перамены. Часам нешта страшна, хочацца лепш там сядзець на роўным месцы, асабліва не рухацца, так прасцей. Але гэта трэба рабіць, калі зноў-такі хочаш быць свабодным ад некага дыктата, каб не быць падпарадкаваным, каб не быць рабом адміністрацыі, так трэба быць добрым прафесіяналам, які можа сабе знайсці. І таму таксама, ну, тут не трэба хаваць, шмат хто ж выбірае такі лёгкі шлях прыстасаванца, які альбо баіцца ўвогуле нешта рабіць, але калі робіць, то баіцца пра гэта сказаць. Ну, чаму? Ну, трэба шчыра сказаць, таму што ён разумее, што ён ідзе канкурэнтаздольны на рынку працы, ён нікому нідзе не патрэбны, і тады, канешне, ён будзе да апошняга трымацца за любое месца і там заўсёды рабіць кампліменты любому кіраўніку, таму што ён баіцца. А заўсёды так, тыя, хто там добрыя прафесіяналы, яны нікога не баяцца і досыць вольны ў сваіх выказваннях. І ў гэтым сэнсе гэта таксама такая, ну, не ведаю, дылема, як я звычайна кажу, можа, нікога не абразіць, але, ну, калі чалавек не надта прафесійны, яго заўсёды, ну, ўсё будзе дрэнна, безадносна таго, у якой сістэме ён жыве. Але я якраз-такі звяртаўся, таму што сумна, калі людзей, якія фактычна, яны добрыя, яны дасведчаныя, яны лёгка могуць сабе нешта знайсці іншае, але ім проста страшна, яны запужаныя, яны не уяўляюць, як это, як нешта мяняць, як знаходзіць новыя месцы. І заўсёды, таму я, напрыклад, таксама, калі звальняўся, там, ну, калі ты нейкія паперы падпісваў, я заўсёды ўсім казаў, што, ну, надумайце ісці па маім шляху, то звяртайцеся, будзем дапамагаць, нешта шукаць. Таму, ну, мы ж бачым вось галоўная рыса беларусаў за апошні год, гэта ж салідарнасць. Гэта велічэзная салідарнасць там з усімі, там са звольненымі, са страйкуючымі, са спартоўцамі, там нават з былымі сілавікамі. З усімі беларусы гатовыя людзей падтрымліваць.
і заўсёды і там наведу на ўзроўні там суседзяў, мясцовых супольнасцяў, кого заўгодна. І гэта вельмі важна, і вельмі важна разумець, што калі ты сыходзіш, ты не адзін, табе не кінуць, а навокал табе людзі, беларусы, грамадзяне, якія ў цяжкай сітуацыі табе дапамогуць. І таму мне здаецца, сам усім, хто баіцца сыходзіць, варта паглядзець на тое, што адбываецца навокал, паглядзець на гэту хвалю солідарнасці і разумець, што гэта не так страшна. Ведаеш, як там на розных там трэнінгах кажуць псіхалагічных, калі трэба вось на спіну упасці, каб табе там твае сябры, калегі падтрымалі і не баяцца, што яны табе падтрымаюць. Вось так зараз, мне здаецца, трэба беларусам не баяцца разумець, што за спінамі кожнага, хто робіць нейкі там можны ўчынак, нешта, нейкія важныя дзеянні, заявы, што за яго спінамі ёсць увесь беларускі народ, які гатовы падтрымаць і які не будзе зараз там слухаць некую там дзяржаўную прапаганду, якая там кажа, што фонды ўсё развароўваюць, там людзі ўсё дрэнныя, ўсім нікому не верце, а людзі ўсё роўна дапамагаюць. І вось гэта галоўнае, што, мне здаецца, трэба разумець усім, хто баіцца застацца адзін. Ну да, лепш не глядзець, конечно, беларускае тэлебачанне, а то, знаеш, я ўжо зразумеў, што самы галоўны злодзей гэта Андрэй Стрыжак. Дай Бог яму здароўя. Андрэй Стрыжак, які ўсё скраў, мне заўсёды весела, калі такое кажуць. Па-перша, мне заўсёды дзівіць, як вось дробязна лічыць, там ездзіў на таксоўкі, там еў бургеры, быццам не ведаю, там касмічны карабель ён сабе купіў, таксоўка. Ці, напрыклад, не еў азаронак ніколі бургера. Ну не было такого. Ці калі, напрыклад, быў в обшуку Міколы Дзядка, яго там на стол выкладалі, ведаеш, як там наркабарону такія там мільёны долараў. Выложылі, я там палічыў, там некая дробязь, там як там можа даляраў, ведаю, ну колькі было, там некалькі сотен. Іх так выкладаюць, быццам это просто наркабарон. Ну окей, ну мне можа таксама у стале такія даляры ляжаць, і што гэта значыць, я там не ведаю, просто куклаводы замежныя. Таму вось гэтая дробязнасць, такіх вось як бы у чым знайсці просто крыніцу скрадзенага. Ну гэта, конечно, просто паказвае вось таксама часам узровень уяўленняў пра свет у прапагандыстаў. Марына Алейнікова, дзякуй за пазіцыю, моцны чалавек. Семён Семёнаў, паступак моцнага чалавека, прымер, як трэба сябе весці ва ўмовах дыктатуры. Але вот мне цікавы такі момант. Я вот размаўляў з кіраўніком, заснавальнікам кампаніі «Байпол» Андрэем Астаповічам, і ён кажа, што сапраўды, вот скажем, тыя, хто застаўся працаваць у сілавых структурах, вельмі баяцца, што ім вернецца за тыя неправільныя, скажем так, не будзем ужо там раскідвацца рознымі словамі, неправільныя дзеянні. У адміністрацыі, скажем так, в навучальных установах, ва універсітэтах, у школах, вот людзі задумваюцца пра тое, што ім можа вернуцца за тое, што яны звальнялі па палітычных матывах студэнтаў, супрацоўнікаў, выкладчыкаў, што яны там былі у сябрамі выбарчых камісій, займаліся фальсіфікацыямі. Вот яны думаюць пра гэта? Ну, па-першае, дзякую тым, хто піша пад стрымам добрыя словы. Мне заўсёды прыемна, і гэта прыемна, наколькі хваля вось гэтай пазітывы і падтрымкі, салідарнасці перакрывае там нейкія рэшткі хейта. Гэта таксама вельмі да таго адносна салідарнасці беларусаў, таму ўсім шчыра дзякуй. Адносна таго, чым думаюць, ведаеш, я сам кожны раз дзіўлюся. Вось я чытаў сёння, як Вітольду Ашурку і сябр там БНФ, руха, як мы прасудзілі 5 гадоў за некае там быццам там усё разбурыў сабе ў месцы. Разумлюся, вось, а суддзя, які это прасуджае, няўжо ён не разумее, што, ну, пэўна, гэтыя 5 гадоў это вялікі тэрмін. Хутчэй за ўсё Вітольда выйдзе раней, а што ж будзе суддзёй? Няўжо людзі, якія у сённяшніх абставінах, якія шчыра ўпісваюцца сваім імём, што яны вось частка сістэмы, і тым больш робяць нейкія там карныя захады, пад сваім подпісам кагосьці там садзяць у турму, адлічаюць. Няўжо яны самі не разумеюць, што яны самі сабе падстаўляюць, бо нават вось гэтыя ўсе сілавікі, амапаўцы, яны ж робяць толькі ў масках. І амапавец, які у тым жа судзе сядзіць, ён сядзіць у асобным пакоічыку, схаваны там у масцы, каб там голас не пазнаць, падстаўляецца Іван Іванович. Ну, няўжо суддзя не разумее, што нават амапавец, ён схаваўся, ён збег, ён прыкрыўся, каб не было зразумела потым, хто гэта быў. А суддзя ставіць свой подпіс. Ці там нейкі прадстаўнік адміністрацыі ставіць подпіс пад загадам адлічыць студэнтаў па палітычных матывах. Вось, ну, няўжо гэта людзі не разумеюць, што яны самі сабе падстаўляюць. Яны ж не па палітычных матывах адлічваюць. За пропускі, за непаспяховасць. Яно зразумела, але, ну, заўсёды весела, а каго яны там хочуць падмануць? Ну, нікога ж. Гэта быццам такое супадзенне, быццам звольнілі за гэта. Таму
я пашырыў, я не ведаю адказа, не ведаю, ну альбо конечно лёгкі адказ тым, што яны просто ну не надта разумныя людзі і як бы не разумеюць, не могуць прадказаць наступствы сваіх дзеянняў, як звычайна бывае у глупых людзей. Ну, можа і так. Можа, конечно, яны для сябе знаходзяць нейкія апраўданні і думаюць, што гэта ім спатрэбіцца. Я не ведаю. Мне заўсёды дзіўна, калі гэта робіць калі нейкі там незнаёмы чалавек ці які відавочна дурны, ну ладно, але так часам гэта робяць не самыя дурныя людзі. Мне заўсёды дзіўна, вось навошта яны ў гэта впісваюцца. Тым больш можна ж сысці, ці напрыклад можна нават ну не абавязкова так, там не кожны можа там зрабіць там як я там звольніцца там публічна выказацца, але там сысці і сказаць, ўсё, я захварэў, я не буду там удзельнічаць, астаньце ад мяне. Заўсёды ёсць магчымасць. Але як кажуць у класікі, заўсёды ёсць нехта, хто быў першым вучнем, некаму вось хочацца. І ну таксама часам гэта, дарэчы, адносна тых жа кампетэнцый, бо ну мы ж цудоўна разумеем, што нейкі там азаронак ён ну ніколі не змог бы працаваць на нейкім незалежным медыа не таму, што ён нам не падабаецца, таму што ну ён не прафесійны журналіст, ён не ўмее добра працаваць. І таксама людзі, якія разумеюць, што яны ніяк іначай не зробяць кар'еру, ну яны спрабуюць яе рабіць так і лічаць, што іх там лаяльнасць зачцёцца. Навошта вы так вот супраць ардынаносца выказваецеся, вот герой Беларусі. Ну што ж, мне здаецца, спадар Заронак не надта можа і хоча рабіць кар'еру незалежных медыа. Тым больш яны ж для яго такія, тыя варожыя галасы захада. І як ён можа як бы на куклаводу працаваць? Не магу сабе такога уявіць. Ну, з гэтым зразумела. Пазіцыя, прыйшоў час і ўсё ж таки трэба знайсці сілы, каб у любы момант нешта выказаць. Вадзім, я ўжо калі скарыстаюся момантам, што так бы мовіць на сувязі зараз размаўляем. Заодно спытаеш пра нацыянальную ідэю. Заодно пра нацыянальную ідэю ты нам ужо ўсё расказаў. Ты хочаш у другім этапе паўдзельнічаць, это на будучае пакінем. Я пра больш надзённую. Вот это пагроза стварэння ледзь не канцэнтрацыйных лагероў. Наколькі вось гэта ўвогуле рэальна? Вот ты можаш сабе уявіць, вот як культуролог, можаш уявіць сабе такое у 21 стагоддзі ў цэнтры Европы? Ну, калі вось адштурхоўвацца ад таго, што мы можам і не можам уявіць, ну, па шчырасці 8 жніўня ніхто не мог сабе ўявіць, што будзе 9-10. Калі нас спыталі, ці можа такое быць, ну, не можа. Мы нават там ведаючы, што рэжым там будзе жорсткі, там незаконны, але ну такога ніхто не чакаў. Таму зараз, калі вось ад гэтага адштурхоўвацца, фактычна можна уявіць што заўгодна. Можна уявіць, што баявымі кулямі пачнуць страляць, як я ўжо некалькі разоў казаў, чаму там у нас няма там цяньмыня, чаму дэманстрантаў не давілі танкамі. Ну гэта ж не таму, што ў нас там танкі скончыліся, альбо дэманстрантаў шкада. Не, гэта таму, што ўлада як бы яны ж таксама баяцца рашучых крокаў, баяцца, калі мы ажно такое зробім, а ці не атрымаецца яшчэ горш самім. Ну, прыклад, там ці не выйдзе войска з-пад кантролю, калі яму даць загад душыць людзей танкамі. І таму тое самае, канешне, адносна лагероў, ну, фактычна вось гэтая заява, ну, калі па шчырасці, в ёй не было нечага такога, чаго мы не маглі ўявіць. Ну, што там сядзяць, ну, па шчырасці, мякка кажучы, уже не будзем выказвацца на крымінальны артыкул за абразу дзяржслужбоўцаў, але вось зразумела. Там сядзяць, мякка кажучы, людзі без асаблівай маралі, якія так з задавальненнем бы ўсіх арыштавалі, расстралялі, раздушылі, як толькі можна. Але часам рукі закароткія, і ствараць лагеры, можа, бы хацелася, але у такім выглядзе ўсё ж такі самім боязна, няма такого загада. І так яны спрабуюць задушыць як могуць. І гэта, мне здаецца, проста зноў да ўяўлення, што гэта тая дылема, якая перад намі ёсць. Дылема ў тым, што немагчыма ціха адсядзецца і думаць, што ну ўсё неяк само разварушыцца, ўсё неяк само сыдзе, і пасля гэтага мы зноў вернемся да некага такога вось балотнага там адчування, ведаю, там да 2015-16 года, калі мы ўсе разумеем, што дзяржава там і закон парушае, і недэмакратычныя, і выбары сфальсіфікаваныя, але ну быццам жыццё ідзе, і нейкі нават добрыя рэчы ёсць. Мы разумеем, што зараз усё зайшло занадта далёка. І калі дазволіць яму надалей так заходзіць, то надалей што будуць? Новыя забойствы, новыя смерці, новыя палітвязні, лагеры. І фактычна, калі зноўкі, калі там страшна выказвацца, а такая будучыня для сваёй краіны, для сябе, для сваіх дзяцей, а гэта не страшна, таму страх тут такая розная зброя, як ваюда вострая.
і калі страшна нешта рабіць, а яшчэ страшней не рабіць, яшчэ страшней пакінуць усё проста як ёсць. Таму такіх заяваў гэта, мне здаецца, у гэтым добра разумных людзей она не запужвае, і ніхто ж не сказаў: а божухна, калі лагеры, ну не ўсё, тады застаемся дома, нікуды больш не ходзім. Наадварот, гэта людзей толькі заводзіць, і толькі яшчэ болей, калі нехта сумняваўся, дык ім пашыра даводзіць так менавіта лагеры і так менавіта па загадзе прэзідэнта. Але што можа гэта стрымаць? Вот, напрыклад, гэтыя злівы размоваў, нейкія, я не ведаю, там нават не хочу пералічваць, ну што можа стрымаць ад усяго гэтага? Не улады прыняць такое рашэнне, а выканаўцаў не пайсці на выкананне гэтых рашэнняў. Ну, не выканаўцаў стрымлівае, па-першае, заўсёды, як мы разумеем, вось калі тыя ж там злівы размовы Крапянкова, хто іх рабіў? Нехта з Глубопіка. То бок Глубопік, які, ну, пэўна, апошняя арганізацыя ў Беларусі, якую мы можам западозрыць, што там ёсць людзі, якія супраць рэжыма. Але ж нехта з іх гэта запісаў і зліў інтэрнэт. Нехта з іх гэта зрабіў. Таму мы бачым, што у усіх там участкаў сістэмы у іх таксама ёсць пэўны нейкі ліміт таго, што не лічаць нармальным. І у тым ліку зараз мы маем той крызіс, які маем, таму што гэты ліміт улада вельмі хутка і вельмі значна пашырыла. І калі шмат хто лічыў, там, ну, пабілі гэтага пастянеру палкамі, ну, самім ім так і хацелася, можа. А вось лічыць, што ім хацелася, каб іх расстралялі, ну, пэўна, ўжо не. А калі танкамі? І вось калі дзяржава спрабуе больш зрабіць гэту мяжу, ну, фактычна тое, чым займаўся Лукашенко апошнія гады, гэта разбурэнне свайго электарата. І таму што зараз тое, што адбылося, мы бачылі, калі людзі выйшлі не таму, што там сфальсіфікавалі выбары, ну, божах, на колькі разоў іх фальсіфікавалі, але таму, што ўлада сама пераходзіць межы таго, што лічылася раней прымальным. І ў гэтым сэнсе гэта і стрымлівае ад такога. І страшна, калі аддаць войску загад, расстраляць ўсю толпу, спаліць агнямётамі. А калі вайско скажа: слухай, ну не, ну пабіць палкамі ты ж ладна, а спаліць агнямётамі людзей так немагчыма. І што тады з імі рабіць? І уладзе самой страшна, а што, калі яе ў нейкі момант не атрымаецца? І, дарэчы, мы ж яшчэ проста, ну, звычайна, не выпускаюцца наружу, але ж мы не ведаем, колькі ўсяго не атрымалася. Колькі разоў камусьці загадалі нешта зрабіць, а людзі ад гэтага неяк так увільнулі, і такога не атрымалася. І таму так, улада, яна зацікаўленая самі гэта замоўчваць. Але ж, як заўсёды бывае, калі ты нешта спрабуеш замаўчаць, каб гэта не выйшла неяк наружу з арганізацыі, яно, наадварот, будзе ўсё больш вядомым унутры. І таму, мяркую, сярод тых жа сілавікоў, яны-то разумеюць, якое там бражэнне, якія там настроі, як ты там, хто звольніўся, сышоў у байпол, а мы ж разумеем, колькі там... Ну, і гэтаму са мной. Я вось адзін сышоў з універсітэта, а колькі пра гэта думалі, а колькі проста незадаволеных. Відавочна, што іх болей. Тое самае і тут, калі нехта сышоў у байпол, а хто з яго калегаў так хацеў бы зрабіць, а хто проста незадаволены, але не ведае, што рабіць. І таму ўлада самой страшна, наколькі гэта ўсё будзе кіруемая сітуацыя. І ў гэтым сэнсе гэта тое, што стрымлівае. Ну, і, канешне, стрымліваюць самі людзі, бо гэта здаецца, у нас такая дробязь нейкія, мірныя акцыі, людзі выйшлі на раёне, ну а што такога быццам? Ці чалавек вывесіў у акне бачабасцях, ну як гэтым здрынеш рэжым? Быццам ніяк, але мы бачым, як улада на гэта трыгерыцца, як яна з гэтым пачынае ваяваць. Прычым гэта ж такі бой, які, ну, апрыёры праіграны. Ну, і зараз там афіцыйна забаранілі. Дарэчы, вот атрымаецца перамагчы чырвона-белы? Вось зараз забаранілі афіцыйна вывешваць незарэгістраваную сімволіку. Ну, у мяне соседа маяткі вісяць. Не установлены. У суседа вісяць маяткі, белыя і чырвоныя. Гэта як? Установленая сімволіка? Ці зарэгістраваная? Ці яму свае маяткі адправіць там у некую камісію дзяржаўную, каб зарэгістравалі яго маяткі? Ну, гэта апрыёр прайграна. Не будзе на яго в акне, ну, намалююць на сцяне. Гэта такое змаганне, які для ўлады апрыёры не мае сэнса, але яны ў яго ўвязваюцца. Чаму? Ну, па-першае, таму што не надта добра аналізуюць на некалькі крокаў наперад, а па-другое, таму што яны баяцца гэтых сімвалічных праяўленняў. Яны разумеюць, што пакуль людзі бачаць гэту бясконцую хвалю дзеянняў, солідарнасці, што гэта падтрымлівае гэты запал у людзей. І таму колькі б там Лукашенко не казаў, што ўсё мы перамаглі, там на вуліцы 3 дзясяткі, як он казаў, 1000 гастарбайтараў з Расіі, якія засталіся ў краіне. Але ж мы разумеем, што гэта зусім не так, таму што як улада на гэта рэагуе.
і калі я шчыра захапляюся, калі вось выходзіць там, я там выйшаў на вуліцу там, на 5 хвілін выкіну смецці, ўжо мне вельмі холодна, бо просто жудасная тэмпература, а людзі выходзяць там дзесяткамі на нейкія акцыі пры гэтым. Мы можам сабе уявіць, калі у такі мароз, такіх умовах ўсё роўна выходзіць нехта, як жа людзі выйдуць, калі будзе цяплейшы, спакайнейшы. Таму ў гэтым сэнсе, мне здаецца, улада і гэтага і баіцца, і гэта яе стрымлівае. У гэтым сэнсе толькі вось гэтай дзейнасцю людзей, якія, не гледзячы на страхі, не гледзячы на рэпрэсіі, ўсё роўна по-рознаму дэманструюць сваю пазіцыю, як толькі могуць. Гэта таксама стрымлівае ад таго, каб канчаткова вырашыць, што ўсё нармальна, там улада, ўсё, мы перамаглі, трэба да канца закручваць гайкі. Таму ў гэтым сэнсе актыўнасць людзей гэта тое, што людзі самі робяць, тое, што само іх абараняе. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі сёння быў, цяпер ужо былы дацэнт універсітэта фізічнай культуры, але тым не менш кандыдат навук і культуролог, увогуле вельмі разумны і цікавы чалавек Вадзім Мажэйка. Дзякуй вялікі. Дзякуй за добрае слово. Да. Дарэчы, адзін з герояў кнігі пра нацыянальную ідэю. Слушную нацыянальную ідэю таксама выказаў. Дзякуй вялікі. Андрэй Мажэйка, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё, яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас.